І, увайшоўшы ў лодку, ён пераплыў мора і прыбыў у свой горад. І вось прынеслі да яго спаралізаванага, што ляжаў на ложку. І Ісус, бачачы іх веру, сказаў спаралізаванаму: «Вер, сыне, адпускаюцца твае грахі». І вось некаторыя з кніжнікаў сказалі самі сабе: «Ён блюзніць». А Ісус, разумеючы думкі іх, сказаў: «Нашто вы надумляеце ліхое ў вашых сэрцах? Бо што лягчэй сказаць: адпускаюцца грахі твае, ці сказаць: устань і хадзі? Але каб вы ведалі, што Сын чалавечы мае на зямлі ўладу адпушчэння грахоў, гавораць тады спаралізаванаму: устань, вазьмі ложак твой і ідзі ў дом твой». І той падняўся і пайшоў у дом свой. І, бачачы гэта, натоўпы праняліся страхам і славілі Бога, што даў гэткую ўладу людзям. І калі адыходзіў адтуль Ісус, убачыў ён чалавека на імя Мацвей, які сядзеў пры мытні, і гаворыць яму: «Ідзі за мной». І той, падняўшыся, пайшоў за ім. І сталася, калі ён узлягаў за сталом у доме, вось прыйшлі многія мытнікі і грэшнікі і ўзляглі разам з Ісусам і яго вучнямі. І, бачачы гэта, фарысеі казалі вучням яго: «Чаму з мытнікамі і грэшнікамі есць ваш настаўнік?» А ён, пачуўшы гэта, гаворыць: «Не здаровым трэба лекара, але немачным. Дык ідзіце і навучыцеся, што значыць: міласэрнасці хачу, а не ахвяры. Бо я прыйшоў заклікаць несправядлівых, але грэшнікаў да пакаяння». Тады падыходзяць да яго вучні Яна, кажучы: «Чаму гэта мы і фарысеі часта посцім, а вучні твае не посцяць?» І гаворыць ім Ісус: «Ці ж могуць вясельнікі сумаваць, пакуль жаніх з імі? Але прыйдуць дні, калі забяруць ад іх жаніха, і тады яны будуць посціць. Бо ніхто не прышывае латы новага сукна да старога адзення, бо яно раздзірае яго, і дзіра робіцца большай. Таксама не ўліваюць новае віно ў старыя мяхі, бо тады разрываюцца мяхі, і віно выліваецца, і мяхі прападаюць. Але новае віно уліваюць у новыя мяхі. Тады зберагаецца адно і другое». Калі ён ім гэта гаварыў, вось адзін начальнік падышоў і пакланіўся яму, кажучы: «Господзе, дачка мая толькі што сканала, але прыйдзі, ускладзі на яе сваю руку, і яна жыць будзе». І, падняўшыся, Ісус пайшоў за ім і вучні яго. І вось жанчына, якая 12 гадоў пакутвала на крывацечу, падышла ззаду і дакранулася да краю вопраткі яго, бо яна казала сама ў сабе: «Калі толькі дакрануся да вопраткі яго, збаўлена буду». Ісус, павярнуўшыся і ўбачыўшы яе, сказаў: «Вер, дачка, вера твая дала збаўленне табе». І аздароўлена была жанчына ў тую самую гадзіну.
А калі прыйшоў Ісус у дом начальніка і ўбачыў жалейнікаў і натоўп усхваляваны, сказаў: «Разыдзіцеся, не памёрла дзяўчынка, але спіць». І смяяліся з яго. А калі людзей вывелі, увайшоў і ўзяў яе за руку, і дзяўчынка паднялася. І разышлася вестка пра гэта па ўсёй той зямлі. І калі Ісус адыходзіў адтуль, ішлі за ім два сляпыя, якія крычалі і казалі: «Сыне Давідаў, злітуйся над намі». А калі ён увайшоў у дом, падышлі да яго сляпыя і кажа ім Ісус: «Ці верыце, што я магу вам гэта зрабіць?» Сказалі яму: «Несумненна, Господзе». Тады ён дакрануўся да іх вачэй, кажучы: «Хай вам станецца, як вы верыце». І адкрыліся вочы іх. І строга папярэдзіў іх Ісус, кажучы: «Глядзіце, каб ніхто пра гэта не даведаўся». Але яны, адышоўшыся, расславілі аб ім па ўсёй той зямлі. Па іх адыходзе прывялі да яго чалавека нямога, апанаванага нячыстым. Калі ж выгнаў нячыстага духа, нямы той загаварыў, дык дзівіліся людзі і казалі: «Ніколі гэтага не здаралася ў Ізраілі». Фарысеі ж казалі: «Моцай князя дэманскага выганяе ліхіх духаў». І хадзіў Ісус па ўсіх гарадах і вёсках, навучаючы ў сінагогах і прапаведуючы добрую вестку валадарства Божага і аздараўляючы ўсякую хваробу ды ўсякую немач. І бачачы мноства людзей, Ісус пашкадаваў іх, бо былі зняможаныя і кінутыя, быццам авечкі, якія не маюць пастара. Тады кажа ён вучням сваім: «Жніва многа, але працаўнікоў мала. Дык прасіце гаспадара жніва, каб паслаў працаўнікоў на жніво сваё».